Вітанне. Мяне завуць Арына. Я навучэнка Коласаўскага ліцэя і ў мінулым акторка Беларускага дзяржаўнага музычнага тэатру ў Менску. У мяне, на жаль, няма ніякай цікавай гісторыі, чаму я выбрала менавіта гэты верш, каб прачытаць сёння. Таму папросту. Уладзімір Караткевіч, «На Беларусі Бог жыве». На Беларусі Бог жыве, так кажа мой просты народ. Тую праўду сцвярджае раса ў траве і адвечных зор карагод. Тую праўду сцвярджае упартасць хвалі, продкаў запавет і мовы залатая сталь і нашых дум сусвет. Тую праўду сцвярджае ўсё зноў і зноў усім лёсам. Няхай спакаваля, у хмарах дубоў, у вясёлках агнёў купальская наша зямля. І няхай давядзе мне іншая кроў, што брашу, як сабачы сын, а няма нідзе вернейшых сяброў і прыгажэйшых жанчын. Гэта край раскрытых душ і дзвярэй, гэты край — твой дом, сабор. У нас 20 з лішнім тысяч рэк, 11 тысяч азёр. Нам ёсць што піць, з-пад мосткаў ліць, чым палі свае акрапіць, а як давядзе, то есть нам дзе і ворага утапіць. І тая памяць жыве не ў царкве, а ў кожнай жыве галаве. На Беларусі Бог жыве, і хай сабе жыве, а калі ён шле на нас кару і гнеў, ну, што ж, мы з ім свае. У вяршыні самых гонкіх дрэў маланка з неба б'е. У вяршыні маленькіх і ніцых дрэў маланка ніколі не б'е. І пра тое кожны пяе салавей росным кветкам у роднай траве: на Беларусі Бог жыве, і няхай давеку жыве.